Вітаю вас! Сёння нядзеля, 26 ліпеня. У эфіры тэлеканала «Віцебск» выніковая праграма «7 дзён». У студыі Вольга Шмаргун. У бліжэйшую гадзіну падводзім інфармацыйныя вынікі тыдня. Мы гаворым пра самыя заўважныя і рэзанансныя падзеі мінулай сямідзёнкі. І вось галоўныя тэмы выпуску. Выборы 2015. На Віцебшчыне створаны ўсе 26 тэрытарыяльных выбарчых камісій, у тым ліку адна абласная і адна гарадская ў Новаполацку. Ініцыятыўныя групы кандыдатаў у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь пачалі збор подпісаў. Гэты этап працягнецца да 21 жніўня. Аграрыі Віцебскай вобласці гатовыя пачаць уборачную кампанію. Некалькі раёнаў прыдзвіння ўжо прыступілі да жніва. Астатнія рыхтуюцца вывесці тэхніку на палі. Старшыня камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леонид Анфімаў праінспектаваў гаспадаркі Бешанковіцкага раёна. 50 патрульных машын дзяржаўтаінспекцыі па ўсёй вобласці абсталявалі плацёжнымі тэрміналамі. Цяпер заплаціць штраф можна будзе з дапамогай банкаўскай карты. Галоўная палітычная кампанія гэтага года выбары прэзідэнта краіны ўступае ў актыўную стадыю. Створаныя тэрытарыяльныя камісіі. У рэгіёне іх 26, у тым ліку адна абласная і адна гарадская ў Новаполацку. На гэтым тыдні стаў вядомы іх колькасны і персанальны склад. За ходам вылучэння прэтэндэнтаў сачыла наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Згодна з выбарчым кодэксам Рэспублікі Беларусь не пазней 22 ліпеня неабходна стварыць выбарчыя камісіі як адзін з важнейшых інструментаў выбарчай кампаніі. У Віцебску патрэбна было сфарміраваць 3 раённыя выбарчыя камісіі – чыгуначную, кастрычніцкую і першамайскую. У іх склад вылучылі 58 чалавек. Гэта прадстаўнікі палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў, а таксама грамадзяне шляхам падачы заяў. Органы, образующие комиссии, как правило, не менее 1/3 ее состава формируют из представителей политических партий и других общественных объединений. В состав комиссии не могут входить судьи, прокуроры, руководители местных исполнительных и распорядительных органов. Государственные служащие не могут составлять более 1/3 состава комиссии. Па колькасным складзе члены гарвыканкама і прэзідыума гарадскога савета дэпутатаў вызначыліся адразу. Уключыць у склад раённых камісій максімальна па 13 чалавек. Шляхам адкрытага галасавання вызначылі і іх персанальны склад. Сфарміравана і абласная выбарчая камісія. У яе склад быў вылучаны 21 чалавек, у тым ліку 11 ад палітычных партый грамадскіх аб'яднанняў, 2 ад працоўных калектываў і 8 ад грамадзян шляхам падачы заяў. У выніку абралі 13 чалавек, максімальна магчымы склад. По кожнай кандыдатуры провели открытое голосование. Каждая буквально кандидатура, конечно, мы должны понимать, это не просто лицо Витебской области, это честь, это порядочность наших витебчан. И вот я вас всех ориентирую именно на то, что сегодня комиссия, которая будет создана, она должна олицетворять собой честь и порядочность витебчан. Намеснік старшыні аблвыканкама Владимир Цярэнціў падкрэсліў, што пры фарміраванні абласной камісіі улічаны ўсе патрабаванні дзеючага заканадаўства. Практически 80% сегодня и членов комиссии будут именно как раз представлять члены политических партий, общественных объединений. Это Белорусский народный фронт, это Коммунистическая партия Беларуси, это Либерально-демократическая партия, это Республиканская партия труда и справедливости, ну и, конечно, наши большие мощные общественные организации, такие Белая Русь, такие как БРСМ, такие как Федерация профсоюзов, такие как Афганская организация, такие как наша женская организация. Ну и, конечно, в состав обязательно были включены и представители от трудовых коллективов, и представители, которые выдвигались путем сбора подписей населения. Таким чынам зацверджены склад усіх 26 тэрытарыяльных выбарчых камісій, якія пачынаюць сваю работу. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. 23 ліпеня ў Беларусі пачаўся збор подпісаў за вылучэнне ў кандыдаты ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Да ўдзелу ў гэтым этапе прэзідэнцкай кампаніі Цэнтральная выбарчая камісія дапусціла 8 ініцыятыўных груп. Зараз іх галоўная задача сабраць не менш за 100 000 подпісаў за кожнага кандыдата да 21 жніўня. Свой подпіс выбаршчык можа аддаць толькі адзін раз за кожнага прэтэндэнта. Як пачалася кампанія, раскажа Віктор Праліч.
Ініцыятыўныя групы па збору подпісаў за вылучэнцаў у кандыдаты прэзідэнта развярнулі пікеты ў абласным цэнтры. Гараджане актыўна далучаюцца да ўдзелу ў выбарчай кампаніі. В общем-то, давно с каким-то своим выбором определилась, и поэтому решила стать в первых рядах. Падтрымаць таго ці іншага кандыдата могуць выключна грамадзяне Рэспублікі Беларусь, якія дасягнулі 18гадовага ўзросту на дзень збору подпісаў. Пашпартныя дадзеныя выбарчыку могуць запаўняцца толькі рукапісна як самім грамадзянінам, так і членам ініцыятыўнай групы. Але дату і подпіс выбарчык павінен ставіць сваёй рукой. Лицо, собирающее подписи, обязано при себе иметь удостоверение, выданное Центральной комиссией, а также документ, удостоверяющий личность. В подписном листе обязательно должны быть указаны данные для лица, предполагаемого для выдвижения кандидатом в президенты Республики Беларусь, а также члены инициативной группы, которые собирают подписи. Без указания данных сведений нельзя собирать подписи в подписном листе. Збор подпісаў дазваляецца праводзіць не толькі падчас пікету. Ініцыятыўныя групы могуць наведаць выбаршчыкоў і дома. Аднак існуе пералік месцаў, дзе падобныя працэдуры забаронены. Гэта плошча Перамогі ў Віцебску, арганізацыя аховы здароўя, не бліжэй за 20 метраў ад будынку абласной гарадской улады, прокуратуры, судоў, аддзела ўнутраных спраў. Надеемся на то, что избирательная кампания 2015 года пройдет в рамках и законодательства Республики Беларусь, и в рамках избирательного кодекса. И будет еще одной вехой повышения политической культуры нашего общества. Пры зборы подпісаў члены ініцыятыўных груп маюць права прадастаўляць грамадзянам для азнаямлення інфармацыйныя матэрыялы кандыдатаў, аднак выбаршчыкам яны не раздаюцца. Збор подпісу выбаршчыкаў працягнецца до 21 жніўня. У падтрымку вылучэнцаў кандыдатаў у прэзідэнты краіны павінна быць сабрана не менш за 100 000 подпісаў. Менавіта гэта лічба дазволіць патэнцыяльным кандыдатам удзельнічаць у асноўнай перадвыбарнай гонцы. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Штотыднёвыя прамыя лініі чыноўнікаў усіх рангаў з жыхарамі вобласці працягваюць сваю работу. Гэтая субота не стала выключэннем. Рашэннем праблем займаўся кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Што хвалюе людзей і як ім дапамагае ўлада? Усе пытанні, з якімі людзі звярнуліся да кіраўніка вобласці, у асноўным бытавога характару, якраз тыя, якія можна было б вырашыць на мясцовым узроўні. Тым не менш, людзі тэлефануюць у аблвыканкам, будучы упэўненыя, што тут іх абавязкова пачуюць. Як гэта зрабіла жыхарка Новаполацка, якая паставіла пад сумненне апраўданасць дзеянняў мясцовага кіраўніцтва ЖКГ. Маўляў, дом здалі, а камунікацыі не падключылі, паколькі не створана таварыства уласнікаў. Обращаемся в местный ЖЭС с вопросом, когда мы можем заключать договора на обслуживание непосредственно газ, свет, вода. А ЖЭС-5, местный орган, нас отправляет, не хочет с нами никто разговаривать, потому что у нас нет товарищества собственников, и о том, что у нас появится не раньше, чем через 3 месяца. Губернатор адразу пераадрасаваў пытанне мэру Новополацка. Пытались создать товарищество собственников для того, чтобы более эффективно жильцы сами могли управлять своей недвижимостью. Но так как к консенсусу с ними не пришли, проводили неоднократно собрания, то назначили действительно уполномоченными по этому дому. Сейчас документы все приняты, и в принципе до 1 числа, как и положено по законодательству, дом будет подключен к коммуникациям. За 3 гадзіны на прамую лінію губернатара паступіла 29 званкоў. Людзі тэлефанавалі не толькі з Віцебска, шмат зваротаў было з рэгіёнаў. Анатоль Мікалаевич Зоршы паскардзіўся на свавольства кіраўніцтва фірмы, дзе яму давялося працаваць. Вы трудоустроились с нарушением. То есть, по сути, вы так устно договорились, пришли, деньги на карман конверте вам пообещали, а теперь ищите защиты у власти. Я не ищу защиты у власти, я хочу спросить, все-таки, пускай я там это самое проговорю, но дальше продолжаться в таком плане оно и будет продолжаться. Может, какой-то порядок можно навести все-таки? Падобных зваротаў, якія можна было б задаволіць на месцах, аказалася большасць. І сёння гэта недапушчальна, азначыў губернатар. Наши
люди, они почувствовали, что дозвонившись в облсполком, любой вопрос будет сниматься. Пусть он мелкий или крупный вопрос. Поэтому им удобнее дозвониться в облсполком, председателю облсполкома, нежели там решать вопрос на местном уровне. Конечно, мне это не совсем нравится, потому что хотелось бы решать вопросы, которые заслуживают моего внимания. Усе звароты, які поступили у облвиконкам, будуть узяти на контроль керівництвом в області. В облсполком поступило в этом году 830 звонков. Порядка 15% остаются на длительном контроле, то есть это вопросы, которые требуют дополнительного финансирования или какого-то длительного разрешения. Остальные вопросы рассматриваются в течение недели, максимум 2 недель. Приймаюць соответствующие меры. Прамыя лініі з кіраўніцтвам вобласці, гарадоў і раёнаў і надалей працягнуць сваю работу. Інна Кіріенкова, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Увесці таварныя вексели для разлікаў паміж прадпрыемствамі, працягнуць выплату часткі заработнай платы прадуктамі харчавання, а кіраўнікам быць больш ініцыятыўнымі і настойлівымі. Гэтыя прапановы ўнесены падчас пасяджэння абласнога выканаўчага камітэта, на якім былі разгледжаны вынікі работы народна-гаспадарчага комплексу в обласці ў першым паўгоддзі. У няпростых умовах аказалася эканоміка в обласці ў гэтым годзе. Аднак, пахіснуўшыся, большасць прадпрыемстваў і арганізацый здолела выправіць становішча і выйсці на прыбытковую работу. 6 месяцев позади. За 5 месяцев подведены финансовые итоги. Какой результат? Чистая прибыль за 5 месяцев составила 920 миллиардов рублей. За 6 месяцев прогнозируем более триллиона. Выручка от реализации продукции 116%. Заработано порядка 75 триллионов рублей. При рентабельности в целом 5,3%. В промышленности 5,7%. В прошлом году за этот период было 4,7%. Вобласць паспяхова спраўляецца са многімі даведзенымі эканамічнымі паказчыкамі. У тым ліку склалася станоўчае сальда па экспарце тавараў і паслуг. Прыбытковая і рэнтабельная работа забяспечана ўсімі галінамі эканомікі, акрамя сельскай гаспадаркі. Між тым выклікае занепакоенасць работа прадпрыемстваў, якія працуюць са стратамі. Ежемесячно перечень убыточных пополняется 20-30 новыми предприятиями. Получается так, одни убыточные уходят, другие приходят. Появляются предприятия с минимальными убытками. Например, Витебск нефтехоз, январь-май 6 миллионов рублей. Аршанская ПМС 13 миллионов рублей. В итоге результаты не такие, как хотелось. С прибылью работают только 9 регионов области. И организации управления торговли, ЖКХ, идеологической работы, бытового обслуживания населения. В 6 регионах отрицательная рентабельность продаж. Нерентабельно работает каждое 3-е предприятие области. Шляхі паляпшэння работы народна-гаспадарчага комплексу в обласці шукалі разам. Свае прапановы унёс і спікер Ніжняй палаты парламенту Уладзімір Андрейченка. Былы старшыня Віцебскага аблвыканкама, ён, як ніхто, ведае асаблівасці рэгіёну. В инвестициях и большую роль играет жилищное строительство. Нам надо разбираться с этим вопросом. И не потому, это, во-первых, люди страдают, очередь не держится, так? Уже соцподдержки всего 5% удерживает область. 5, в то время когда по 30, по 20 лет. Значит, люди не получают жилье, не строятся жилье. Область не получает инвестиций. Нет инвестиций, а как ты? Ты тут что хочешь делать, если нет денег, что-то создашь, что-то построишь. На пасяджэнні аблвыканкама абмеркавалі і задачы на бліжэйшыя некалькі гадоў. Если мы повышаем 10 цель первого рапса, то почему не повышать 20? Если мы доим сегодня 2500 полных 3 молока, то почему не получать 6-7 тысяч? То есть задача ставится однозначно увеличение товарной продукции в 2 раза. И только тогда отчеты показывают, что область может самодостаточной быть, работать по условиям самофинансирования и самоокупаемости. А гарантам паляпшэння сітуацыі ў эканоміцы в обласці павінны стаць ініцыятыўныя творчыя кіраўнікі, якія добра бачаць перспектыву развіцця свайго рэгіёну ці свайго прадпрыемства. Любоў Дзядзюра, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Аршанскае прадпрыемства «Сладкая страна» аб'яднаюць з віцебскім кандытарскім камбінатам «Віцьба». Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, паведаміла прэс-служба кіраўніка дзяржавы. Нормы дакумента накіраваныя на ўкараненне сучасных тэхналогій у харчовай галіне і выпуск канкурэнтаздольнай імпартазамяшчальнай кандытарскай прадукцыі айчыннымі вытворцамі.
Спрыяць эканамічнаму развіццю рэгіёна, безумоўна, будзе вялікі мультымадальны прамыслова-лагістычны цэнтр, які плануецца стварыць у пасёлку Балбаса Варшанскага раёна. Згодна з указам прэзідэнта, у комплексе будуць размешчаны вытворчасці па апрацоўцы сыравіны. Будзе ажыццяўляцца перавалка грузаў, каардынацыя ўзаемадзеяння розных відаў транспарту, кароткатэрміновае і доўгатэрміновае захоўванне тавараў. Рэалізацыя указа дасць магчымасць павялічыць прыток валютных паступленняў і падаткавых плацяжоў, а таксама дадаткова стварыць не менш як 400 рабочых месцаў і вырашыць праблему занятасці ў рэгіёне. Віцебскі лікёра-гарэлачны завод «Прыдзвінне» увойдзе ў алкагольны холдынг, і гэта таксама рашэнне прэзідэнта Беларусі. У холдынг увойдуць 7 прадпрыемстваў, кіруючай кампаніі стане «Мінск-Крышталь». Стварэнне холдынгу будзе спрыяць павышэнню канкурэнтаздольнасці айчыннай прадукцыі і выпрацоўцы адзінай стратэгіі рэалізацыі на замежных рынках. Першую ў Беларусі лінію па нанясенні цынкавага пакрыцця метадам тэрмадыфузійнага цынкавання ўводзіць адкрытае акцыянернае таварыства «Завод Ветразь», што ў Бяхумлі. Прадпрыемства працягвае мадэрнізацыю вытворчасці і асвойвае новыя тэхналогіі, якія дазваляюць павысіць якасць прадукцыі. Дапамагае ў гэтым і магілёўскі завод ліфтавага машынабудавання, у склад якога ўваходзіць «Ветразь». Каля 90% прадукцыі бягомельскага завода, а гэта камплектуючыя для ліфтаў, паступае на галаўное прадпрыемства «Могилев Лифтмаш». Предприятие небольшое, но постоянно мы развиваемся, постоянно покупаем новое оборудование. Кроме комплектующих для лифтов, мы выпускаем еще металлурукав. Кстати, самый дешевый в Беларуси. Шайбу пружинную, метизную продукцию мы начали делать, гвозди пружинные. Освоили выпуск саморезов. Я думаю, что где-то в сентябре мы уже промышленные партии начнем выпускать. Глыбокая замацоўвае за сабой статус рэгіянальнага бізнес-цэнтра. Геаграфія краін, зацікаўленых у развіцці эканамічных і культурных сувязяў, пастаянна пашыраецца. Сёлета да глыбачан упершыню прыехалі партнёры з Грузіі. Пра адметнасці інвестфоруму наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Зусім не дзіўна, што Глыбоцкі раён – адзін з самых наведваемых рэгіёнаў Віцебскай вобласці. Вабіць не толькі прырода, багатая гістарычная і культурная спадчына. Гэта яшчэ і рэгіён вялікіх эканамічных магчымасцяў. Мясцовыя ўлады самі зацікаўлены і ахвотна падтрымліваюць дзелавую ініцыятыву. Падчас сёлетняга форуму глыбачане пастараліся як мага шырэй прадставіць свае бізнес-магчымасці і прапановы. І яны адразу знайшлі водгук у замежных інвестараў. Это совместная работа с мясокомбинатом, с молочно-консервным комбинатом в части реализации проектов в области альтернативных источников энергии и очистных сооружений, которые на сегодняшний день являются очень важными, экологическая составляющая должна быть поддержана на очень высоком уровне. Сёлета ўпершыню завіталі на форум прадстаўнікі з Грузіі. Літаральна год таму паміж глыбокім і грузінскім горадам Тел-Аві быў падпісаны мемарандум аб развіцці партнёрскіх сувязяў. І вось надышоў час пераходзіць да рэалізацыі дамоўленасцяў на справе. В сфере торговли и в сфере сельского хозяйства, я думаю, что есть очень большие перспективы сотрудничать. І культуры, конечно. Глыбачане таксама лічаць гэтае супрацоўніцтва перспектыўным, і адпаведныя дагаворы падпісалі з шэрагам рэгіёнаў Грузіі. Это новое направление. Тоже хотим сотрудничать в плане оздоровления. Вы знаете, Грузия одних из стран и туристических, и где имеются море, где имеются хорошие минеральные воды. Необходимо работать в направлении моторазлива воды на нашем Патвирском винзаводе. А с остальными у нас заключены, и вот недавно только с Россией мы заключили, тоже есть наработки. Ну, в первую очередь, это в культурной сфере и, конечно, реализация продукции нашего молочно-консервного завода. Не забыліся і пра сваіх даўніх партнёраў. Прыватнасці дамовіліся і надалей развіваць супрацоўніцтва с Даўгаўпілскім краем. И гэты интерес узаемный. Частный бизнес иногда быстрее находит контакты в экономике, чем мы самоуправление. Нам главное собраться и сказать, что у нас есть друзья, есть товарищи, есть единомышленники. Почему не работать, например, с Глубоком или вам с Даўгаўпілскай стороны? Да. Вот это самое главное, что в этих форумах. Пры гэтым удзельнікі форуму сышліся ў адным. Ніякія межы не могуць служыць бар'ерам ва ўмацаванні сяброўскіх і дзелавых контактаў, развіцці плённага супрацоўніцтва паміж краінамі. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Глыбокае.
Уборачная кампанія стартавала ў паўднёвых раёнах вобласці. На гэтым тыдні пачалася ўборка азімага рапсу ў Лепельскім і Чашніцкім раёнах. Гаспадаркі Чашніччыны таксама прыступілі да жніва збожжавых. У хуткім часе эстафету зажынак падхопяць Аршанскі і Глыбоцкі раёны. Як адзначылі ў абласным камітэце па сельскай гаспадарцы і харчаванні, гаварыць пра ўраджайнасць пакуль рана, але аграрыі прыдзвіння зробяць усё магчымае, каб выйсці на мінулагодні рэкорд і атрымаць 1 мільён тонн збожжа. Віцебская вобласць практычна гатовая да ўборачнай кампаніі. Старшыня камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леонід Анфімаў праінспектаваў гаспадаркі Бешанковіцкага раёна і ўпэўніўся ў гэтым. Не абмінуў увагай ён і праблемы аграрыяў паўночнага рэгіёну. Аб чым ішла гаворка з галоўным кантралёрам у матэрыяле Інны Кірыенкавай. Толькі 4 гаспадаркі прыступілі да ўборачнай, і тое толькі выбарачна. Кіраўнік раёна Леонід Пянькоўскі наглядна дэманструе, што на гэтым полі рапс убіраць пакуль рана. У Яўгена Лявоненкі гэта ўжо 6-я ўборачная, яго камбайн у полі, але ж пачынаць не спяшаецца. Уже намолотили первые бункеры. 3 бункера, допустим. Как урожайность, как рапс в этом году? Ну, хороший, в принципе. Как бы, можно сказать, даже может и лучше, чем в прошлом году. Вот, просто ждем, пока созреет. Усяго ж у раёне пад гэтую культуру адведзена каля 800 гектараў. Тут упэўнены, што нават пры неспрыяльных умовах надвор'я азімы рапс можна ўбраць за 3-4 дні. І гэта нягледзячы на праблемы з палівам. Забяспечанасць пакуль складае трэць ад неабходнага, але сітуацыя не крытычная. Не ўпершыню даводзіцца працаваць з колаў, заўважае кіраўнік гаспадаркі Васіль Бярозка. На молоке у нас и на зарплату, в принципе, если все нормально, то к концу месяца рассчитывается. Мне еще там, я думаю, вопросов не будет таких серьезных, как мы стояли. На корма на рыхтоўцы таксама не стаялі. Вось уже на працягу 7 гадоў раён не завозіць кармы, рыхтуе сваімі сіламі пад поўную патрэбу. У нас 10 тысяч куборки трав, и мы сеем каждый год 3 тысячи кукурузы. Значит, мы берем 70 тысяч сенажа и примерно 60-70 тысяч тонн силоса. Нам на зимовку хватает. Сёлета нядрэнна ўрадзіла і азімая пшаніца. Гаворыць, урожай абяцае быць не горшым за леташні. Пока озимая тротикали дает в пределах 38 центнеров с гектара. Но сейчас еще только вот сегодня начали, пока 38, а там будем видеть дальше, что нам покажет. Для начала это неплохо, да? Да, довольно-таки неплохо. Тем более сейчас убираем подгоревшие посевы. Все-таки июнь был засушливый, немного свое сказалось. Ну, урожай вырос, сработали, вовремя посеяли в оптимальные сроки. Соответственно, урожай ждем, и урожай будет. Каб ацаніць важкасць коласа, кіраўнік кантралюючага ведомства Леонід Анфімаў праехаў разам з механізатарам за штурвалам камбайна і заадно упэўніўся ў гатоўнасці тэхнікі. Дарэчы, з 1800 камбайнаў па вобласці тэхнічны агляд не прайшлі 500. Літаральна некалькі дзён і ўся тэхніка будзе ў полі. Да пачатку масавай уборачнай будзе вырашана і праблема з палівам. Вот в этих хозяйствах, в принципе, топливом обеспечены, но они работают с колес. На других сельхозпредприятиях, сельхозорганизациях несколько сложнее обстановка. Но я думаю, что с подписанием распоряжения президента о выделении товарного кредита в виде топлива на сельхозработы, именно на уборочную кампанию, топливом будут обеспечены все хозяйства, не только в Витебской области, но и в целом по стране. Пры гэтым адзначыў, што мясцовыя ўлады кантралююць сітуацыю і прымаюць належныя меры па недапушчэнні зрываў у правядзенні уборачнай кампаніі. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны, Бешанковіцкі раён. Сёння наша традыцыйная рубрика «Госць» выйдзе ў новым фармаце. Госць у студыі праграмы «7 дзён» будзе прысутнічаць, але віртуальна. Гэта Уладзімір Арэхва, галоўны ўрач Віцебскага абласнога дыягнастычнага цэнтра. Ён дэпутат абласнога савета, выдатнік аховы здароўя Беларусі і проста цікавы і неардынарны чалавек. Нядаўна Уладзімір Арэхва быў узнагароджаны медалём за працоўныя заслугі. І напярэдадні наш карэспандэнт Святлана Макаева на ўласныя вочы ўбачыла, як праходзяць працоўныя будні таленавітага доктара і кіраўніка. Кожная раніца галоўнага ўрача пачынаецца з 5-мінуткі. Разам з кіраўнікамі аддзяленняў разглядаецца ўзнікшае пытанне і акрэсліваюцца задачы бягучага дня. Калегіяльна, пры поўным узаемаразуменні. Уладзімір Арэхва вопытны кіраўнік і падтрымлівае любыя прапановы, калі яны накіраваны на карысць здароўя пацыентаў. Любімай справе Уладзімір Арэхва прысвяціў 35 год. Паспрыялі выбару прафесіі бацькі, родныя, звязаныя з медыцынай. Скончыў медінстытут, стаў хірургам і прайшоў шлях ад урача раённай бальніцы да галоўнага ўрача абласнога дыягнастычнага цэнтра. Свой выбар лічыць верным.
Никакого сожаления о прожитых годах, о выборе профессии нету, и в принципе, наверное, никогда и не было, и когда я хирургом работал, и когда я учился в клинической ординатуре, и когда я перешел на административную работу, начмедом, а потом главным врачом. Наверное, самое главное в этой жизни помогать людям, и когда люди говорят тебе простое человеческое спасибо, это, наверное, самая лучшая награда. У Владимира Рэхва стаяў ля вытокаў стварэння дыягнастычнага цэнтра, гісторыя якога пачалася ў 1994 годзе. Сёння гэта вядучая лячэбна-прафілактычная установа у вобласці па аказанні якаснай кансультатыўна-дыягнастычнай дапамогі насельніцтву вобласці. А дакладная дыягностыка – гэта шлях да здароўя і высокай якасці жыцця. Пад кіраўніцтвам Владимира Рэхва вядзецца няспыннае аснашчэнне цэнтра з сучасным высокатэхналагічным медыцынскім абсталяваннем, падбіраюцца кваліфікаваныя кадры. Кіраўніка вызначае высокая працаздольнасць, творчая ініцыятыва, прынцыповасць, высокія чалавечыя якасці. Падчас узнагароджвання Владимира Рэхва медалём за працоўныя заслугі прэм'ер-міністр Андрэй Кабякоў адзначыў, што дзякуючы такім людзям удаецца рабіць тое, што яшчэ учора здавалася немагчымым. У сваю чаргу Владимира Рэхва лічыць, што сваёй узнагародай ён абавязаны калектыву аднадумцаў і сваёй моцнай сям'і. Сямейную дынастыю медыкаў ужо ў трэцім пакаленні працягваюць дзеці. Сын Андрэй – хірург-анколог, дачка Маша на другім курсе медуниверситета. Как у любого человека, это семья. Когда имеешь надежный тыл, это дорого, скажем так, стоит. И получив медаль, я могу сказать, это действительно не слова, это заслуга не только моя, а всего нашего большого коллектива. Гісторыя дыягнастычнага цэнтра і яго кіраўніка працягваецца. Наперадзе новыя задачы і перспектывы. Благодаря облсполкому управления здравоохранения, Министерству здравоохранения в этом году мы поставили и будем открывать магнитно-резонансный томограф стоимостью больше 2 миллионов евро. У нас еще более-менее новый компьютерный рентгеновский томограф, ультразвуковое оборудование. Но всегда хочется, чтобы это было лучшее, более современное, более передовое. Штодзень у рэгістратуру абласнога дыягнастычнага цэнтра звяртаецца да 1000 чалавек. Гэта не толькі жыхары вобласці, але і суседніх краін. Светлана Макаева, Александр Рыдлін, Навіны Віцебск. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць работнікі гандлю, а напярэдадні прайшла абласная калегія, на якой падвялі вынікі работы прадпрыемстваў гандлю і грамадскага харчавання за першае паўгоддзе бягучага года і ўзнагародзілі лепшых прадстаўнікоў галіны. З падрабязнасцямі Светлана Макаева. Стан спажывецкага рынку вобласці адзначаецца як стабільны. Прыярытэты аддадзены прадукцыі беларускіх вытворцаў. Амаль 2/3 тавараў на прылаўках айчыннай вытворчасці. Значныя інвестыцыі укладзены ў будаўніцтва новых гандлёвых аб'ектаў. Только за текущие полгода в отрасль инвестировано более 250 миллиардов рублей. За счет нового строительства, реконструкции введено в строй 92 торговых объекта. Кроме того, открыто 27 объектов общественного питания и, в принципе, работниками торговли выполнена главная задача. На потребительском рынке области сохранена стабильность и полное товарное обеспечение. За кошт развития инфраструктуры павялічылася забяспечанасць гандлёвымі плошчамі насельніцтва в области. Плануецца увести яшчэ шэраг аб'ектаў грамадскага харчавання, прыдарожнага сервису, магазинов. Пришли новые игроки, пришли новые сети, но вместе с тем те сети, которые зародились здесь, в Витебской области, на базе торгов первого, второго, они составляют им достойную конкуренцию, а эта конкуренция как бы только на благо потребителя, потому что конкуренция – это цена, это качество и так далее. Між тым не абмінулі на калегіі праблемы зніжэння тавараабароту ў рознічнай і аптовай галіне, несвоечасовага разліку за пастаўленую прадукцыю, недахопу кваліфікаваных кадраў. Намеснік старшыні аблвыканкама Олег Мацкевіч патрабаваў прыняць сумесна канкрэтныя меры па змяненні сітуацыі. На калегіі былі акрэслены задачы на другое паўгоддзе 2015 года. Прынцыповую частку нарады змяніў святочны настрой. Сёлета самую высокую прафесійную адзнаку атрымалі віцебскі рэтэйлер «Веста» і дом гандлю з Полацка. Міністэрства гандлю ўзнагародзіла іх бронзавым меркурыем. Прычым «Веста» Рэймана Вениаминова атрымала яе ў 4-й раз. Стремились выполнять все показатели, стремились насытить ассортиментом наш магазин,
чтобы покупатели были довольны. Заслуженным работникам галіны прысвоена высокае званне выдатнік гандлю Республікі Беларусь. Сярод іх Ірына Супрун, якая шмат гадоў аддала гандлёвай галіне. Торговая отрасль сложна и многогранна. И признание того труда, которому посвящена, в общем-то, вся жизнь. Оценка этого труда для меня, конечно, очень много значит. На калеі таксама былі ўручаны ганаровыя граматы Мінгандлю, аблвыканкама, непасрэдна абласнога ўправлення гандлю і кожнаму цудоўныя букеты кветак. Светлана Макаева, Александр Рыдзін, навіны Віцебск. Дзень пажарнай службы Рэспублікі Беларусь адзначылі на гэтым тыдні. З такой святочнай нагоды на плошчы Перамогі ў Віцебску адбылася ўрачыстая цырымонія прыняцця прысягі і ўзнагароджанне супрацоўнікаў МНС. А ў суботу ў пойме ракі Віцьба наладзілі паказальныя выступленні ратаўнікоў, выставу пажарнай тэхнікі, гульні і конкурсы для дзяцей. Сёлета, дзякуючы тэхнічнаму пераўзбраенню і актыўнай рабоце па прафілактыцы пажараў і тэхнагенных надзвычайных сітуацый, колькасць пажараў у вобласці скарацілася. Пра рабочыя будні Віцебскага абласнога управлення МНС Александр Камович. Пажарныя цыстэрны, аўтамабілі хуткага рэагавання, хімічнай і радыяцыйнай абароны, помпавыя станцыі, а таксама вялікая колькасць спецыяльных інструментаў. Парк абласнога ўправлення Міністэрства надзвычайных сітуацый налічвае каля 400 адзінак тэхнікі. Такое ўзбраенне дазваляе справіцца з любой надзвычайнай сітуацыяй. Благодаря министерству, благодаря областному исполнительному комитету, предприятиям, которые мы обслуживаем, поступило 4 единицы техники тяжелой. Это 8 тонн машин. Автомобили оперативного реагирования, которые выезжают оперативные группы для разбирательства, для расследования пожара, и в большей степени предназначены для предупреждений, профилактические мероприятия. Але пажар лепей прадухіліць, чым тушыць. Віцебскаму ўправленню МНС дапамагаюць грамадскія арганізацыі, гарадскія ўлады і другія службы. Немалаважны і абмен вопытам. Так віцебскія пажарныя супрацоўнічаюць з прыбалтыйскімі і расійскімі калегамі. Нам было интересно работать с нашими российскими коллегами. Мы посмотрели, что все мы в одной, скажем так, в одном соку варимся, у нас одни и те же проблемы, мы можем чем-то хвастаться, мы можем опять-таки понимать, что есть существующие проблемы, мы этими проблемами делились, мы находили взаимные решения. Это было интересно, это было продуктивно. Вынікам плённай працы віцебскіх ратаўнікоў стала скарачэнне колькасці пажараў. Сёлета іх было 457, гэта на 27% менш у параўнанні з мінулым годам. Паменшылася і колькасць загінулых на 13%. Прыемна, што і самі грамадзяне прыходзяць на дапамогу тым, хто патрапіў у бяду. Наряду с тем, что спасают органы и подразделения по чрезвычайным ситуациям, конечно, основная наша задача – это осуществить профилактические мероприятия для того, чтобы снизить количество и пожаров, других чрезвычайных ситуаций, ну и, конечно же, исключить гибель людей на данных чрезвычайных ситуациях. Ну, к сожалению, пока этого достичь нам не удается, но тем не менее отрадно то, что 14 человек в этом году, вот с начала этого года, спасено население. 14 человек на пожарах. Нашими подразделениями 84 человека. На жаль, сумную статыстыку зводак МНС звесці цалкам немагчыма. Усё часцей сюды трапляюць і дзеці. Таму паклапаціцца аб бяспецы ў першую чаргу трэба самому і абавязкова паказаць прыклад малодшым. Александр Камович, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Першы безнаяўны штраф заплаціў на гэтым тыдні вадзіцель-парушальнік на дарогах Віцебска. З 23 ліпеня ў патрульных машынах Дзяржаўтаінспекцыі ў абласным цэнтры і ва ўсіх раёнах вобласці устанавілі плацежныя тэрміналы. Новае абсталяванне з'явілася ў 50 аўтамабілях ДАІ. Цяпер аплаціць штраф можна банкаўскай пластыкавай карткай. Затым, як інспектары спрабуюць працаваць па-новаму, назірала наша здымачная група. Раніца чарговага працоўнага дня для інспектараў пачалася з 2-гадзіннага урока. На яго з'ехаліся супрацоўнікі ДАІ з усіх раёнаў вобласці. Заадно ім выдалі і новенькія плацежныя тэрміналы, і інструкцыі па рабоце з імі. Банкаўскія работнікі тлумачаць вартавым дарог, як працаваць з такой тэхнікай. Нажмите зелененькую кнопочку. Будет написано «Поменять торговца», «Отмена операции», «Печать стопа», «Закрытие смены». Пытанняў у інспектараў узнікае нямала. Няма толькі аднаго – сумненняў у тым, што такое новаўвядзенне
медыцине неабходнае і прынясе карысць. Безнаяўныя разлікі выкарыстоўваюць у большасці абласцей Беларусі, цяпер і на Віцебшчыне. Зачастую у автовладельцев нет наличных денег, это значительно усложняет работу сотрудникам ГАИ. Значит, имея такие терминалы, имея карточку, автовладелец может оплатить вынесенную сумму сотрудникам, инспекторам ГАИ на месте, что освобождает его от похода в банк, оплата через инфокиоск или через банкомат. Акрамя звычайных даішных атрыбутаў, жазла і радара, у дзяжурных машынах ДАІ з'явіліся плацёжныя тэрміналы. Старшаму інспектору ДПС Барысу Ягоўдзіку асвойваць новую тэхніку давялося адным з першых. Як правіла, дзяжурства на вуліцы рэдка абыходзіцца без выпісвання штрафаў парушальнікам. Вось і сёння спыніў машыну, што перавысіла хуткасць. Вадзіцель ад штрафу не адмаўляецца і аплачвае адразу банкаўскай карткай. Капітан пакуль не зусім упэўнена націскае на кнопкі, аднак абяцае ў хуткім часе перайсці з хітрым прыстасаваннем на «ты». Мы начали применять устройство для считывания карт. Можно принимать оплату за штрафы уже на месте по карточкам. То бишь новая техника, но мы будем стараться, учиться, и уже в ближайшее время можно будет спокойно работать и оплачивать штрафы на месте с помощью банковских терминалов. Працэдура аплаты штрафаў цяпер стане і больш хуткай, і больш простай. Дарэчы, за паўгода на дарогах Віцебскай вобласці зафіксавана каля 172 тысяч парушэнняў правілаў дарожнага руху. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Адказнасць за парушэнне мяжы узмоцнена. Змяненні і дапаўненні ў закон аб дзяржаўнай мяжы Рэспублікі Беларусь уступілі ў сілу з 23 ліпеня. Новаўвядзенні ў першую чаргу закранулі правілы знаходжання грамадзян і транспартных сродкаў на пагранічнай тэрыторыі, а таксама ў пунктах пропуску праз дзяржаўную мяжу. Больш падрабязна пра іх па тэлефоне расказаў памочнік начальніка Полацкага пагранатрада па рабоце са СМИ Дзяніс Глебка. Граждане Республики Беларусь, иностранные граждане и лица без гражданства, постоянно проживающие в Республике Беларусь, не достигшие 14-летнего возраста, при въезде, пребывании и передвижении в пределах пограничной зоны обязаны будут иметь при себе свидетельство о рождении или документ, удостоверяющий личность. Граждане Республики Беларусь, иностранные граждане и лица без гражданства, не проживающие в пограничной зоне и, соответственно, законодательством не освобожденные от уплаты государственной пошлины, дополнительно должны будут иметь при себе документ, подтверждающий уплату государственной пошлины, размер которой остается неизменным и составляет 0,2 базовых величины. Кроме того, изменился порядок нахождения автотранспортных средств в пределах пограничной зоны. Так, в соответствии с законодательством, теперь будет запрещено оставлять механические транспортные средства вне населенных пунктов, расположенных в пределах пограничной зоны, без уведомления ближайшего подразделения органов пограничной службы. С 23 июля будет введен запрет на перемещение, хранение в пределах указанной территории товаров. Запрещено хранить при себе более 1000 сигарет при отсутствии признаков незаконной предпринимательской деятельности. Это деяние привлечет за собой административное взыскание в виде штрафа в размере от 10 до 50 базовых величин. За умышленное незаконное пересечение границы с 23 июля штраф будет составлять максимально до 100 базовых величин. Такія змены ў заканадаўстве і ўзмацненне адказнасці грамадзян за іх невыкананне накіраваныя на павышэнне ўзроўню пагранічнай бяспекі і абарону эканамічных інтарэсаў Рэспублікі Беларусь. Дадатковы набор абітурыентаў аб'яўляе з сённяшняга дня Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Сярод 5 вышэйшых навучальных устаноў вобласці ён адзіны, дзе сёлета не дабралі каля сотні студэнтаў на бюджэтныя месцы. Незапатрабаванымі аказаліся спецыяльнасці лёгкай прамысловасці. Мы паспрабавалі прааналізаваць уступную кампанію 2015 на прыкладзе 2 устаноў адукацыі. 4 з 5 вышэйшых навучальных устаноў Віцебскай вобласці сёлета выканалі план прыёму абітурыентаў на бюджэтныя месцы. У іх ліку і Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Машэрава. Гэта сёння ў калідорах тут пуста, а ў разгар прыёмнай кампаніі будучыя студэнты выстройваліся ў чэргі, каб падаць дакументы. Як вынік, хай невялікі, але конкурс нават на не вельмі папулярныя апошнім часам педагагічныя спецыяльнасці. Последнее зачисление на бюджетную форму обучения на те специальности, где мы проводили внутренние экзамены. Это творческие, физкультура и на математическом факультете есть одна специальность. Те цифры, которые министерство нам выделило, на дневной форме обучения мы полностью выполнили эту цифру, 430 мест у нас было, 403 уже зачислено по результатам сертификатов.
На заочно-бюджетный общая цифра по всем факультетам 220 человек, но на одной из специальностей мы 3 человека, 3 места не набрали. Топ самых гарачых спецыяльнасцяў гэтага года – дызайн, фізічная культура, сацыяльная педагогіка і замежная філалогія. Конкурс тут ад 2 до 3 чалавек на месца. А самы высокі прахадны бал зафіксаваны на правазнаўстве. Дарэчы, у ВДУ залічаны і ўладальнік 100-бальнага сертыфіката па матэматыцы. Ён выбраў спецыяльнасць праграмнае забеспячэнне інфармацыйных тэхналогій. У той жа час Віцебскі тэхналагічны працягвае барацьбу за студэнтаў. На наступным тыдні тут адкрываюць дадатковы набор на спецыяльнасці лёгкай прамысловасці. Вакантнымі застаюцца больш за 90 бюджэтных месцаў. Ад абітурыентаў патрабуюць усяго толькі станоўчы бал сертыфікатаў цэнтралізаванага тэсціравання. Прычым размова пра зніжэнне мінімальнага парогу пакуль не ідзе. Летась Віцебскі тэхналагічны таксама перажываў дэфіцыт бюджэтнікаў. Тады падчас дадатковага набору сярод будучых студэнтаў нават утварыўся конкурс. Сёлета запатрабаванасцю могуць пахваліцца далёка не ўсе спецыяльнасці. Самый большой конкурс был и уже отмечен. Это на специальности экономического профиля, это финансы и кредит, экономика управления на предприятии, маркетинг, специальности дизайнерские. Это дизайн коммуникативный, дизайн предметно-пространственной среды, там достаточно много было заявлений. А среди технических наибольшей популярностью пользовалась специальность информационной системы и технологии. Параллельно вышэйшыя навучальныя установы працягваюць прыём дакументаў на пазабюджэтныя месцы. У камерцыйных ВНУ Віцебшчыны таксама ідзе ўступная кампанія. Яна завершыцца ў першыя дні жніўня. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Сезон школьных кірмашоў стартаваў у вобласці. 300 выстаў продажаў, у тым ліку 25 з дэманстрацыяй мадэляў адзення і абутку плануюць правесці арганізацыі гандлю. У якую суму абыдзецца бацькам гардэроб старшакласніка і наколькі пацягне школьны рюкзак першаклашкі, паспрабавала падлічыць Святлана Макаева. Да пачатку новага навучальнага года засталося крыху больш за месяц. У бацькоў наступае адказная пара. Трэба паспець набыць усё неабходнае для свайго дзіцяці. Добра ёсць чаго выбраць. Аб гэтым паклапаціліся работнікі 80 гандлёвых кропак Віцебска, у тым ліку і універмаг. Яшчэ напрыканцы мінулага года былі заключаны дагаворы на пастаўку тавараў прадпрыемстваў канцэрна Беллегпрам. Поставщики одежды делового стиля особое внимание уделяют при разработке коллекции соотношению цены и качества. И на сегодня школьника отправить в школу, ценовой диапазон составляет от 1 500 000 до 6 миллионов. Дзіцячае адзенне павінна адпавядаць і патрабаванням санітарных норм і быць не толькі модным, але і бяспечным. Можна набыць касцюм, а пры жаданні асобна пінжакі, штаны. Святлана Панамарова прымярае ўжо не першы пінжак свайму сыну Дмітрию. Усё вырашае, на якім спыніцца. Дети растут быстро, поэтому на год нам только хватает костюмы и пиджак дополнительный покупаем. Вот выбираем. Мне в нем удобно, и я уверена, что мама поддержит мой выбор. Шматлюдна ўжо і ў абутковым аддзеле. У асартыменце паўсядзённы нарадны спартыўны абутак. Вопытны прадавец Тацьяна Буевіч з задавальненнем дэманструе матулі школьніцы шырокі выбар дзявочак туфелек. Для поўнай экіпіроўкі школьніка неабходны рюкзак. Па форме, колеру, малюнку адразу можна акрэсліць, які прызначаны для дзяўчынкі, а які для хлопчыка. Арсеній ведае, за якім пойдзе ў першы клас. Мне очень понравился рюкзак. Я о таком и мечтал. Адна справа набыць рюкзак, не менш важная напоўніць яго ўсім неабходным. Дык у якую капейку абыдзецца бацькам рюкзак першакласніка. Ценовой диапазон наполненности рюкзака для первоклассника школьно-письменными принадлежностями составляет от 200 000 рублей до 2 миллионов рублей. Для зручнасці пакупнікоў ва ўсіх гарадах і райцэнтрах вобласці 15 і 22 жніўня пройдуць школьныя кірмашы. В городе Витебске по улице Ленина пройдет школьная ярмарка с режимом работы с 9 до 15:00. В работе ярмарки примет более 30 субъектов хозяйствования. Покупателям будет предложен широкий ассортимент форменной одежды, бумажно-беловых товаров, канцелярских изделий, а также кожгалантерейных изделий. 1 верасня за школьныя парты установ вобласці сядуць амаль 110 000 вучняў. У першы клас пойдуць больш за 12 000 хлопчыкаў і дзяўчынак. Святлана Макаева, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Парад вішнёвых пірагоў, вішнёвыя танцы, вішнёвае вяселле і, зразумела, вішнёвае варэнне. І ўсё гэта разам у адным месцы. Глыбокая зноў стала сталіцай ягаднага фэсту. У вішнёвы дазор адправілася Інна Кірыенкава.
Самыя смачныя вішні ў глыбокім. Нездарма сюды з'язджаюцца з розных куткоў Беларусі, каб набыць гэта цуда ягоду. Месцічы спяшаюцца сабраць яе, каб было што прапанаваць гасцям. Попыт на вішню тут заўсёды ёсць, а ў гэтыя фестывальныя дні ён узрастае ў разы. Любят вишни расти на наших землях. Возможно, люди такие любят вишню, и вишня любит их, и поэтому растет и плодоносит хорошо. Моду на ўсё вішнёвае дыктуюць глыбачане. Пачастункі, конкурсы, танцы, розныя забавы. Горад ператварыўся ў вішнёвую сталіцу, дзе ўладарыць добрая музыка і песня. Мы давние друзья, мы первый раз сюда приезжали в 2000 году. И мы каждый раз уже какой 5-й едем, и мы очень рады, как преобразуется ваш город. Всегда красивее, красивее, красивее. Сёлета як ніколі багатую праграму прадставілі латышы, песні і танцы, кераміка і ткацтва. Хотели показать свою народные песни и танцы. Это тканые вещи делаются на станке, еще бабушка ткала у нас, и мама, и мы уже ткем. У нас семейный бизнес такой идет. Пастараліся і мясцовыя майстры, каб было чым уразіць сваіх гасцей, бо тут, як кажуць, трэба трымаць марку фестывальнай сталіцы. Мастера Дома ремесел изготовили несколько сот сувениров для поддержания нашего бренда, для того, чтобы мы приобрели, наверное, статус международного фестиваля. Вишенку везде хотят и купить, и поддержать, и покушать. Целый год майстры и народные умельцы глыбока рыхтаваліся до вишневого фестивалю. Вырабы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, цацкі, лялькі, свістулькі, абярэгі і ўсе яны з галоўным атрыбутам свята – вішенькай. Ну як не набыць такі сувенір на памяць аб свяце? Усё прыйшлося даспадобы, і вішневыя пачастункі, якія вабілі на кожным кутку, і святочнае дзейства з удзелам артыстаў і самадзейных калектываў. Мы горды за свой город. Очень приятно, что столько коллективов, столько подворьев участвуют в нем. Каждый день какие-то новые концерты, новые открытия. Очень много дискотек для молодежи. Все очень приятно и эмоции переполняют. Благодаря этому фестивалю много людей знали о нашем городе, какой он красивый, много достопримечательностей. Города Великого Новгорода, Россия. Вот, приехал к родственникам сюда, к брату, к сестре. Вот, и удачно попали на ваш праздник тут, на фестиваль. Очень красивый город, мне очень нравится. А значыць, будзе за чым ехаць у наступны раз, а глыбачане прыкладуць усе намаганні, каб іх вішнёвы фестываль пашыраў свае межы. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны глыбокае. Каханне з першага погляду даўжынёю ў 60 гадоў. Заслужаны трэнер Беларусі па боксе Эдуард Янушкоўскі з жонкай Тамарай адзначылі брыльянтавае вяселле. Разам з сябрамі і сваякамі юбіляраў павіншавала і наш корэспандэнт Анастасія Навумова. Танга даўжынёю жыццё. Ужо 60 гадоў Эдуард і Тамара Янушкоўскія разам выконваюць танцевальный па. И менавіта танец вёл их шляхи у один лёс. Случайно в парке Фрунзе когда-то на танцплощадке видели друг друга. И, как говорят, прошла искра. И все, и с тех пор Господь Бог соединил. Да. Тады, у 55-м годзе, у іх не было ні ўрачыстага вяселля, ні пярсцёнкаў, ні нават 15 рублёў на пасведчанне аб шлюбе. Затое сёння дзеці зрабілі ім сапраўднае свята. Сімвалічная цырымонія рэгістрацыі, госці, сведкі, пялёсткі руж і абмен заручальнымі пярсцёнкамі. Канешне, з бриллиантами. Они умеют уступать, умеют заботиться друг о друге. Ну, поэтому так. Любят людям помогать. Друзей у них очень много. Дом всегда у них друзьями полон. Желаю счастья, любви, самое главное здоровье. В их возрасте, я думаю, что сейчас самое необходимое, потому что все остальное у них есть. Сям'я Янушкоўскіх выхавала 2 дзяцей, выгадавала 3 унукаў і зараз нянчыцца з 2 праўнукамі. Але ў заслужанага трэнера Беларусі па боксе Эдуарда Антоновича за прафесійную кар'еру было яшчэ шмат выхаванцаў. Вместе с Кондратенкой мы повоспитали олимпийского чемпиона Яновского. Вот, с Колчиным мы вместе работали 11 лет тоже. Ляховича, это мой чистый он это самый чемпион мира по профессионалам. Ну, были в сборной страны Прохоров, Тимкин, Масюк, призеры Советского Союза. Сям'я Янушкоўскіх другая у Віцебску, якая ў гэтым годзе адзначыла такі брыльянтавы юбілей. І ў іх ёсць свая формула шчаслівага сямейнага жыцця. Любить и уважать друг друга.
Все, и прощать ошибки, которые были у меня, у нее друг у друга. И поэтому получается такая взаимность, что мы протопали 60 лет вместе. Самі юбіляру хочуць пакуль аднаго – здаровымі адзначыць жалезнае вяселле. Анастасія Навумова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Стагоддзе вяселля Марка Шагала і Бэлы Розенфельд Віцебск адзначае вясельнай феерыі. Горад, дзе нарадзілася рамантычная гісторыя кахання мастака і яго музы, пераўтварыўся ў горад закаханых. Закаханых у творчасць, у мастацтва, у жыццё. Рамантычная хваля падхапіла і Александра Камовіча. Гісторыі іх кахання ведаюць ва ўсім свеце. Марк і Бэла – гэта яе рысы пазнаюцца ў асобах амаль усіх намаляваных Шагалам жанчын. Яны пазнаёміліся летам 1909-го. Гімназістка і малады, нікім не прызнаны мастак. Бэла адна з першых зразумела Шагала, паверыла ў яго і стала яго музай. И летят они с Белой вдвоем над церквами и синагогами. Наяву, как во сне летят. 150 артыстаў, десяткі метраў белай арганзы, голубы і адважная фантазія рэжысёраў. Перформанс на беразе Двіны адкрыў вясельную феерыю. У небе над Віцебскам закаханыя, як на карціне майстра. Сёння тут не працуюць законы фізікі, нават час вярнуўся назад. Бацькоўскі дом Шагала, хупа, вясельны балахін і цырымонію шлюбу двух закаханых – Марка і Бэлы. На вяселлі Шагалы і Бэлы гуляла палова Віцебска, мастак успамінаў. Над нашымі галовамі імкліва лёталі анёлы, а горад стаў падобны на адзіны вялікі вясельны стол. Вось і сёння праз 100 гадоў гісторыя закаханых зноў у Віцебску. Абрад правёў спецыяльна запрошаны з Мінска равін. Маленькі дворык дома-музея Марка Шагала ледзь змясціў усіх гледачоў. Приехала из заграничной поездки, прибежала к подруге рассказать ей о своих впечатлениях. И там мельком она увидела Марка Шагала, он увидел ее. И с первого взгляда они поняли, что будут вместе на века. И это любовь с первого взгляда была. Асаблівая ўвага падчас вясельнай феерыі маладым. Паводле інфармацыі аддзела ЗАГСа, рэгістравацца ў гэтыя дні збіраюцца 24 пары. 8 маладажоных Ганны і Сергей Красавіны вырашылі ажаніцца ў такі сімвалічны дзень. Пригласили всех друзей, всех родственников. Сегодня у нас будет самая лучшая свадьба. Упершыню ў святочных мерапрыемствах задзейнічаны сквер на вуліцы Кірова. Тут разгарнуўся кірмаш вырабаў народных майстроў і мастакоў. Прэзентацыя вясельных арак і выставу букетаў. З'явяцца ў горадзе і 3-метровыя копіі Эйфелевай вежы і Віцебскай ратушы, якія сталі сімвалам мастацкіх прызнанняў у любві Марка Шагала. Александр Камовіч, Леонид Табола, навіны Віцебск. На гэтым тыдні спартыўны Віцебск адзначыўся міжнародным турнірам па пляжным футболе сярод нацыянальных зборных Кубак дружбы 2015. Гэтае маштабнае мерапрыемства ўжо 6-й год праходзіць у абласным цэнтры. Сёлета турнір набыў і новы статус, ён праходзіць пад эгідай FIFA. Падрабязнасці у Александра Камовіча. Пляжный футбол сегодня у фаворах. Это один из самых динамичных видов спорту. А ФИФА и УЕФА надає велику увагу його розвитку. Крошить у ногу з часом і Асоціація Білоруської Федерації футболу. У нашій країні проходять чемпіонат і Кубок Республіки Білорусь по пляжному футболі, шмат аматорських турнірів, а наша національна зборна не без поспіху виступає на міжнародних турнірах. Беларуская зборная на працягу многіх гадоў уваходзіць у топ мацнейшых каманд Еўропы. Таму супрацоўніцтва з БСВВ надае не толькі статус Кубку дружбы, а і добрую рэкламу нацыянальнай зборнай. Сёлета судзіць матчы будуць рэферы FIFA, а турнір пройдзе па ўсім еўрапейскім стандартам. Праўда, з беларускім каларытам. Сёлета ў турніры прымаюць удзел каманды Беларусі, Турцыі, Ірана і Эстоніі. Дарэчы, апошнія на Кубку дружбы ўпершыню. Для іх віцебскі турнір гэта сур'ёзная падрыхтоўка перад суперфіналам Еўралігі, які пройдзе на іх радзіме ў горадзе Пярну. Каманда таксама ацаніла віцебскую пляцоўку і пацвердзіла высокі ўзровень падрыхтоўкі турніра. Добра быць тут, у Беларусі. Мы рады запрашэнні, і ваша каманда па пляжным футболе моцна гуляе. Турнір вельмі добры, усё зроблена лепшым чынам, як і любы іншы турнір Еўралігі. Для нашых футбалістаў гэтыя спаборніцтвы добрая магчымасць яшчэ раз паказаць свой узровень, паспытаць саперніка, з якім, дарэчы, давядзецца зноў сустрэцца ў суперфінале ў Эстоніі.
Это очень важный турнир в том плане, что здесь всегда спарринг с очень сильными партнерами. И с каждой такой игрой, с командой, которая либо равна, либо выше тебя, сборная растет в своем росте в пляжном футболе. Ну а в этом году еще этот турнир очень хорошо, потому что мы вышли в суперфинал в Эстонию. И это как бы, еще раз даст шанс посмотреть, где что надо доработать или где-то что усилить. Пасля церемонии открытия первыми на пясок вышли команды Ирана и Турции, а команда Эстонии стала соперником сборной Беларуси. Разом з национальными сборными у Витебску згуляют команды зорок эстрады и телебачення, ветеранов футболу супраць сборной свету. Пасля завершения матчу пройдзе концерт з удзелам артыстаў. Відовішча цікавае і бясплатнае, як і ўсе гульні турніра. Александр Камович, Ян Пчэльнікаў, навіны Витебск. Кубок дружбы 2015 завяршыў тыдзень, і ў спартыўным жыцці вобласці наступіў невялікі перапынак. Клубы праводзяць перадсезонныя падрыхтоўкі і назапашваюць сілы да новых стартаў. Але ж без цікавых паядынкаў будучая нядзеля не абыдзецца. Пра іх раскажа мой калега Александр Камович. Прывітанне, Александр. Пакуль Сергей Мисурагин у адпачынку, нашы гледачы, спартыўныя балельшчыкі не павінны заставацца без порцыі свежай інфармацыі. Таму табе слова. Вітаю цябе, Вольга, і зразумела, што адна з галоўных спартыўных падзей гэтага тыдня – гэта Кубак дружбы 2015. Як было адзначана адным з арганізатараў турніру, выступіла міжнародная арганізацыя БСВВ, якая праводзіць турніры ў Европе. Высокі статус турніру ў Віцебску пацвердзіў яе генеральны дырэктар Габіна Раналіс, які пабываў у нашым горадзе. Ён адзначыў, што ў Віцебску праведзена вялікая работа па падрыхтоўцы турніру, і сёлетні Кубак дружбы адпавядае міжнародным нормам ФІФА. А такое супрацоўніцтва з міжнароднымі арганізацыямі дае падставу думаць, што ў наступным годзе віцебскі пясок можа прыняць і еўрапейскіх зорак пляжнага футбола. Адна з галоўных спартыўных падзей гэтага тыдня – Кубак дружбы. Сёлета ў ліку арганізатараў турніра міжнародная арганізацыя пляжнага футбола БСВВ, якая праводзіць турніры ў Еўропе. Высокі статус спаборніцтваў у Віцебску пацвердзіў і яе генеральны дырэктар Габіно Раналіс, які пабываў у нашым горадзе. Ён адзначыў, што ў Віцебску праведзена вялікая работа па падрыхтоўцы турніра, і сёлетні Кубак дружбы адпавядае міжнародным нормам ФІФА. А такое супрацоўніцтва з міжнароднымі арганізацыямі дае падставу думаць, што ў наступным годзе віцебскі пясок можа прыняць і еўрапейскіх зорак пляжнага футбола. А зараз пра вялікі футбол. 1 жніўня віцебскія футбалісты згуляюць у зваротным матчы з пінскай хваляй у рамках 1/16 Кубка Беларусі. У першым матчы падапечныя Сергея Ясінскага ў гасцях узялі упэўненую перамогу 1-3. Дарэчы, у сезоне 2014 супернікі двойчы сустракаліся ў матчах першай лігі, і абодва разы вікторыя была на баку нашых футбалістаў. Таму суботняя гульня для футбольнага клуба Віцебск, спадзяемся, не стане праблематычнай. Дарэчы, бела-блакітныя ўзмацнілі свой састаў. Дмітрый Хлебасолаў, некалі гуляўшы за маскоўскі «Спартак», стаў новым іграком футбольнага клуба «Віцебск». З 2009 года ён паспеў згуляць у многіх беларускіх клубах. А вось хакейны клуб «Віцебск» развітаўся з двума ігракамі, аднак селекцыйная работа працягваецца. Таксама «Мядзведзі» працягваюць і падрыхтоўку да старту сезона. 27 ліпеня хакейны клуб «Віцебск» правядзе першую ў гэтым сезоне трэніроўку на лёдзе. А ўжо 4 жніўня ў 13:00 адбудзецца таварыская сустрэча з хакейным клубам «Хімікска». Дарэчы, з панядзелка лядовы палац спорту адкрывае лёд і для масавага катання. А 1 і 2 жніўня віцебскі гарадскі фізкультурна-спартыўны клуб на пляцоўцы гімназіі нумар 8 правядзе сустрэчы аматарскай лігі па міні-футболе. Шахматна-шашачны клуб у нядзелю 2 жніўня правядзе традыцыйны бліц-турнір выхаднога дня. Будзем балець за нашых і сачыць за спартыўнымі падзеямі. На гэта ў мяне ўсё, Ольга. Дзякуй, Александр. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. 24-й міжнародны форум «Славянскі базар» у Віцебску адгрымеў, а яскравыя ўспаміны фотаздымкамі мільгацяць у прасторах інтэрнэта і сёння. Самая аўтарытэтная культурная падзея года зафіксавана не толькі на гаджетах віцябляных гасцей фестывалю, але і эстрадных зорак. Расійскі рок-гурт «Би-2», чый канцэрт стаў клічнікам усяму форуму мастацтваў, вылажыла ў сетцы Instagram фотаздымкі са сцэны летняга амфітэатра са словамі падзякі віцебскай публіцы. Бляск, захапленне, фантастыка. Дзякуй, сябры. Публікацыі паспелі сабраць не 1000 лайкаў і сотні ўзаемнай падзякі фанатаў. Не менш яскравых і запамінальных момантаў на наступным тыдні жадаем і вам. Гэта была інфармацыйная праграма 7 дзён. Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале Віцебск.